Тэма сённяшняга дыялогу, чым жыве Міністэрства юстыцыі. Нарматворчая дзейнасць, каардынацыя дзяржаўных праектаў, юрыдычная экспертыза і ўзгадненне новых законаў. Пералік абавязкаў шырокі. Пагаварылі і пра тэндэнцыі сучаснага законадаўства. Многолетняя устоявшаяся практика, когда руководители и республиканских органов государственного управления, и руководители областного уровня как минимум один раз в месяц посещают различные трудовые коллективы для того, чтобы пообщаться с вами. Актуальная тэма фармулёўка законаў. Часціня зразумеласць мовы, да гэтага трэба імкнуцца. Абмеркавалі і апошнюю тэндэнцыю, аб якой усе гавораць, так званае разняволенне дзелавой ініцыятывы. Малы і сярэдні бізнесы ў Беларусі – асноўны рэзерв для прыросту ў эканоміцы. Зараз умовы ўваходжання ў гэтую сферу для навічкоў сталі прасцей. Папяровая валакіта зведзена да мінімуму. Пасведчанне аб рэгістрацыі ІП можна атрымаць за адзін дзень. С момента создания субъекта хозяйственного до момента открытия и начала ведения бизнеса проходит минимальный срок. Тем самым мы полагаем, что это будет стимулировать развитие и появление новых субъектов хозяйствования, которые будут открывать свой бизнес. Судова-прававыя рэформы, дыстанцыйная работа з даўжнікамі, эфектыўнасць работы следчага камітэта. Актуальная інфармацыя лішняй не бывае. Пасля размовы калектыў спяшаецца вярнуцца да працы, а міністра чакае экскурсія на вытворчасць. Общаться с министрами и с людьми государственной службы такого уровня всегда интересно, потому что из первых уст ты узнаешь вещи, зачастую о которых ты знал, был уверен, что ты трактуешь и понимаешь определенные вещи правильно, но из первых уст зачастую эти вещи и эти вопросы совершенно в другом спектре освещены, и ты в любом случае получаешь какую-то новую дополнительную информацию. Між тым, міністр юстыцыі на заводзе азнаёміўся з тэхналагічнымі тонкасцямі прамысловай вытворчасці. Даведацца аб актуальным ад кампетэнтных асоб – выдатная магчымасць быць у курсе падзей і тэндэнцый дзяржаўнага ўзроўню. Адзіныя дні інфармавання такую магчымасць даюць рэгулярна. Дар'я Артухевіч, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст».